Guten Abend, meine Damen und Herren. Das Erste ist, kommen Sie ruhig ein bisschen näher. Meine ich ernst? Okay. Herzlich willkommen im Museum Berlin-Karlshorst. Für die, die eine Übersetzung brauchen, wir reden heute entweder Deutsch oder Belarussisch. Wenn Sie eine dieser beiden Sprachen nicht können, holen Sie sich so ein Kopfhörer- und Übersetzungsgerät. Allah? Es wird simultan übersetzt, das ist sehr schön. Und wir haben im Rahmen der Freedom Week, der Freiheitswoche, was hier in Berlin in allen Bezirken stattfindet, die Möglichkeit bekommen, über das Bezirksamt Lichtenberg von Berlin diesen Abend zu finanzieren. Da sind wir sehr dankbar und haben das genutzt, um den Schwerpunkt auf Belarus zu setzen. Geschichte unter Druck haben wir den Abend genannt, Erinnerungskultur und ziviler Widerstand im belarussischen Exil. Es geht um ein Museum, ein belarussisches Museum in Warschau. Und Alla Staszkiewicz, die dort arbeitet, wird uns dieses Museum und seine Arbeit vorstellen. Uns als Museum geht es natürlich immer auch darum, was machen andere Museen, vor allen Dingen, wenn es neue Museen sind. Und natürlich historische Museen und natürlich historische Museen aus Osteuropa oder Ostmitteleuropa. Da können Sie sich bei Belarus jetzt so ein bisschen fragen, ob das Osteuropa ist oder Ostmitteleuropa, aber das sind Feinheiten. Belarus ist für uns in der Arbeit des Museums Berlin-Karlshorst immer ein wichtiger Bezugspunkt gewesen und ist es immer noch. Und deswegen sind wir noch mal mehr natürlich sehr daran interessiert, was in dem Land vor sich geht und was auch im Exil von Belarus vor sich geht. Die Hauptreferentin des Abends, Alla Staszkiewicz, war lange Zeit die ICOM-Vorsitzende Belarus. ICOM ist der Weltmuseumsverbund, ist Museologin und Kulturwissenschaftlerin von Hause aus, hat vor allen Dingen in Gebietsmuseen und, also wir würden das, Heimatkundemuseum ist ein bisschen ein böser Begriff, aber in landeskundlichen Regionalmuseen gearbeitet und Literaturmuseen vor allen Dingen, aber lange Zeit im Kulturinstitut von Belarus und war dort zum Schluss Abteilungsleiterin für Kulturerbe. Den Rest wird sie uns dann in ihrer Präsentation erzählen. Nach der Präsentation bin ich sehr froh, dass wir zwei weitere Gäste haben. Einmal Dr. Christiane Janicke, sie kommt aus Potsdam hierher. Sie ist aktuell am Zentrum Militärgeschichte und Sozialwissenschaften der Bundeswehr in Potsdam, war zuvor wissenschaftliche Direktorin am Militärhistorischen Museum Dresden, hat lange Zeit in Belarus gelebt. Dort war sie unter anderem dann auch immer in Museumsgebieten in der Sphäre der Museen aktiv, als freie Kuratorin, Networking. Ich habe schon erwähnt, ICOM, also ein Museumsbund. Dort war sie immer sehr aktiv. Sie war mal meine Vorgängerin hier im Hause, im Museum Berlin-Karlshorst. Von daher freut mich das immer wieder, Christiane, dass du hier bist. Von Hause aus ist sie Historikerin, fast schon überflüssig zu erwähnen, und Slawistin und hat ganz viel gemacht, das erzähle ich jetzt nicht, aber die wesentlichen Punkte, die hier eine Rolle spielen, habe ich genannt. Und dann Ingo Petz. Ingo Petz ist auch studierter Historiker, Slawist, arbeitet aber stark journalistisch und mit dem Schwerpunkt Belarus. Und das ist natürlich für uns die total spannende Kombination. Herr Petz hat eben nach seinem Studium sich dann journalistisch ausbilden lassen mit Volontariat, hat viel im Radio und auch in den Printmedien gearbeitet und ein ganz wichtiger Punkt für uns hier, er ist bei Decoder. Was Decoder ist, wird vielleicht dann noch mal im Laufe des Abends erklärt. Es ist aber ein Internet, wie soll ich das sagen, Erklärmedium, um Medien aus Osteuropa, Ostmitteleuropa, Beiträge in diesen Medien ins Deutsche zu übertragen und auch in die andere Richtung, also eine kulturvermittelnde Publikationsplattform.
so möchte ich das mal übersetzen. Und er hat auch Bücher geschrieben, natürlich über Belarus. Aber das wäre es vielleicht wert, auch gerade nach diesem Abend. Wo bitte geht's nach Belarus, habe ich mir hier aufgeschrieben. Es ist so ein Buch, um einfach dieses vielleicht für viele doch nicht so bekannte Land in der Mitte Europas etwas bekannt zu machen. Vielen Dank, meine lieben Gäste, dass Sie alle hier sind, und ich übergebe das Wort an alle. Warum haben Sie das Angebot von der Botschaft Belarus abgelehnt, hier zur Diskussion zu kommen? Wir haben das nicht abgelehnt. Das ist ein offenes Haus, hier kann jeder kommen. Die Komposition des Abends habe ich ja jetzt eben vorgestellt. Das ist, haben wir uns als Museum so überlegt. Wir halten das für einen guten Zugang. Okay, Frau Staszkiewicz, Sie haben das Wort. Я сама буду переключаться. Добрий день усім. Вельмі рада сюди приїхати у Берлін. І вельмі удячная кіраўніцтву музея Берлін-Карлхорст за такую магчымасць расказаць пра такую вельмі цікавую ініцыятыву беларусаў у выгнанні, стварэнне музея вольнай Беларусі у Варшаве. Хочу сказать, что вельмі цікава, але я недавно даведалася, што у свеце таких музеяў у выгнанні існуе каля 300. То бок мы не першыя і не апошнія, і это вельмі цікавая з'ява, якая для мяне, як прафесіянала, як чалавека, які доўгі час займаўся даследаваннем музеяў, музеалогіяй, тэарэтычнай музеалогіяй, у тым ліку, як выкладчыка універсітэта, прааналізаваць, што это за з'ява, як развіваецца гэты музей, якія ў яго перспектывы, і што ў выніку будзе з гэтым музеем, то бок гэта некая часовая ініцыятыва, ці ўсё ж такі ёсць нейкія перспектывы далейшага развіцця ўжо ў выгнанні, ці можа быць гэта некі такі прататып, які пасля будзе ўжо ў Беларусі, вольнай Беларусі, як нешта такое, як інстытут памяці, як музей, якога яшчэ не было ніколі ў Беларусі, таму што, на жаль, нягледзячы на тое, што ў Беларусі музеяў шмат, тым не менш установы, якая б займалась даследаваннем найноўшай гісторыі, якая б рэпрэзентавала гэтую гісторыю, аналізавала, расказвала пра розныя сацыяльныя групы, пра розную памяць, пра адносіны да гэтай памяці культурнай. Такой установы, на жаль, не было, яна не ўзнікла за гэтыя гады, нават з таго часу, як стала Беларусь незалежнай. Для пачатку хацела б такі невялікі ролік паказаць, які быў зроблены музеем, яму у гэтым годзе, 25-м годзе, у жніўні было 3 гады з дня заснавання этого музея, ён зусім малады, это новая ініцыятыва, і быў падрыхтаваны такі невялікі ролік, як преамбула нашай далейшай размовы. Калі ў мяне атрымаецца, я спадзяюсь, што ў мяне атрымаецца. Может быть, мне тут хтосьці дапаможа? И на YouTube. Все, окей. Угу. Гука нема, звук. Это, конечно, это очень неожиданно. Я просто не ожидал, что вы... Это сейчас связь в интернет, наверное, да? Не успеем. Не успеем, да? Ну ладно, тогда прошу прабачення.
Як тады мне тады вернуць? Так, просто... Зараз запустим. Так, нормально, да? Прошу прабачэння, ролик не паглядзім, таму што няма гука, але можа быць некім іншым часам ці проста музей выставіць там на сайце для таго, каб усе паглядзелі пасля. Гэты музей знаходзіцца ў самым цэнтры Варшавы, у сэрцы, недалёка ад Новага Мяста, на вуліцы Фоксал 7. І вот гэты будынак, які яны атрымалі ў 22-м годзе, і сталі пасля гэтага па сутнасці паўнавартаснай такой установай, куды можна зайти, куды можна паглядзець розныя выставы, паўдзельнічаць у розных мерапрыемствах, дзе ўвесь час адбываюцца некія воркшопы. І па сутнасці ўжо праз 3 гады пасля свайго адкрыцця ў 22-м годзе гэты музей стаў сапраўдным беларускім домам, месцам, дзе збіраецца беларуская дыаспара, все беларусы в эміграцыі, і гэта месца, дзе захоўваецца беларускі дух, беларуская ідэнтычнасць, хаця місія музея яна больш складаная. Калі мы паглядзім на гэты слайд, там ёсць фармуліроўка місіі, як музей сёння бачыць сябе праз 3 гады. І мы бачым, што па сутнасці тут з аднаго боку яны бачаць сябе як пляцоўка, дзе месца такое памяці, месца беларускай ідэнтычнасці, дзе збіраецца беларуская дыаспара. З другого боку, ужо ў місіі з'яўляецца як бы новая накірунак, новая ідэя. Это інтэграцыя, гэта дыялог з Европай, гэта імкненне показать тое, што Беларусь з'яўляецца часткай Европы і што мы імкнемся да гэтай інтэграцыі, да супрацы. І в этом сэнсе это вельмі такая новая фармуліроўка, таму што калі музей ствараўся, то вы разумееце, да, пасля 20-го года все думали, што пройдзе год, і мы як бы вернемся ў Беларусь. І самая галоўная ідэя была, што мы тут захоўваем гэту памяць, мы збіраем артефакты, і пасля мы вяртаемся ў Беларусь і ствараем там з гэтай калекцыі некі новы музей. Ну, так не атрымалася. І сёння ўжо трэба будаваць некую іншую перспектыву, больш такую далёкую перспектыву, інтэгравацца ў гэты кантэкст і фарміраваць некія новыя ідэі і некую сваю новую некую місію. Чаму гэты музей узнік? Тут некалькі прычын, яны пералічаны. Першае, гэта тое, што пасля пратэстаў 20-го года пачались масавыя рэпрэсіі, і вялікая колькасць беларусаў вымушана была эміграваць. І это не просто там некалькі тысяч, это сотні тысяч беларусаў, якія шукалі сваё новае месца пад сонцам, неабходнасць да самавызначэння і неабходнасць захаваць свае карані. І неабходнасць захаваць гэту памяць пра гэтыя падзеі беларускай рэвалюцыі, таму што вельмі важна было адказаць для сябе на гэтае пытанне. А навошта это все было? Ці важна это для нас? Ці важна это захоўваць? Яшчэ адна прычына гэта тое, што все разумелі, што калі мы не захаваем гэту памяць, то, скажам, на тэрыторыю Беларусі ее просто не захавае ніхто, таму што там в прынцыпе няма такога дыскурса. І гэта памяць, яна замоўчваецца, то бок як бы і не было 20-го года, альбо ён малюецца ў такім негатыўным плане, і там будуецца зусім іншы наратыў. І вельмі важна было захаваць, сабраць калекцыю тых прадметаў,
фотоздымков, видео, материалов, все, что было связано с белорусской революцией 20-го года, потому что захаванне памяти – это таксама супраціў. Гэта тое, што перашкаджае забыццю. Да? Это тое, што захоўвае нас як асоб, захоўвае нашу таксама ідэнтычнасць і нашу праўду, якую мы неслі ў 20-м годзе. Гэты музей, ён задумваўся ўжо ў 21-м годзе, но тым не менш толькі ў 22-м годзе ён адкрыўся. Это была ініцыятыва найперш нацыянальна антыкрызіснага кіраўніцтва і асабіста Павла Латушкі, таму што ў свой час ён быў міністрам культуры і, безумоўна, разумеў эту важнасць стварення такой установы, няхай сабе і за мяжой, но установы, якая будзе займацца менавіта захаваннем гэтай памяці, менавіта ствареннем новага наратыва, які не гучыць на радзіме. Да гэтага падключились шматлікія неўрадавыя арганізацыі, эксперты, культуролагі і так далей. І паглядзіце, колькі іншых арганізацый грамадскіх, якія па сутнасці падпісалі гэты пратакол стварення. Акрамя таго, гэта ідэя, эта ініцыятыва была падтрымана, і яна б не існавала, калі б яна не была падтрымана Міністэрствам культуры Польшы, мэріяй Варшавы, польскім інстытутам музеалогіі і іншымі польскімі арганізацыямі і установамі. І ў 22-м годзе музей атрымлівае будынак на вуліцы Фоксал. Вось як ён выглядаў, это па сутнасці, это прыгожы вельмі будынак, гістарычны будынак, но тым не менш внутрі гэта выглядала прыкладна так. І як выглядае сёння, гэта невялікая прастора, это всего больш 367 метров квадратных. Это вялікая зала, дзе адбываюцца розныя выставы, імпрэзы. Гэта невялікі пакой, дзе захоўваюцца зараз экспанаты музея. Гэта памяшканне таксама для розных варкшопаў, семінараў, для сустрэч самых розных. І такая невялікая прастора дапаўняецца такім дворикам, які стаў месцам сустрэч беларусаў, і не толькі беларусаў, і тых, каму цікава наведаць гэтых музеяў, тым ліку палякаў, еўрапейцаў. І ў гэтым дворику адбываюцца самыя розныя культурніцкія імпрэзы, і менавіта ў гэтым дворику адбывалася святкаванне адкрыцця музея і трохгадовая яго гадавіна з дня утварення музея. Што такое сёння музей вольнай Беларусі? Гэта яшчэ не музей, гэта не ўрадавая арганізацыя, таму што для таго, каб стаць музеем, яму неабходна адаптавацца згодна з палажэннямі польскага закона о музеях. То есть сабраць калекцыю, стварыць умовы для захавання этой калекцыі, і самыя там розныя іншыя умовы выканаць. Аднак музей імкнецца да гэтага, імкнецца для таго, каб все ж таки праз пару гадоў прайсці гэту польскую рэгістрацыю, атрымаць ліцэнзію і стаць паўнавартасным музеем. Чаму это так важна? Таму што неўрадавых арганізацый шмат. А такога інстытута, які мэтанакіравана збіраў артефакты, дакументы, матэрыялы, захоўваў іх, акціраваў, інвентарызаваў, праводзіў дыгіталізацыю, праводзіў выставы. Такой установы няма, і такую установу трэба імкнуцца стварыць. Так што у музея самыя розныя функцыі. Это не толькі музей, но сёння это і такая дыскусійная платформа, это месца дыялога самых розных актараў, не толькі беларускіх, а і еўрапейскіх актараў па пытаннях памяці,
па пытаннях супраціву музейнай справы, таму што музей сёння з'яўляецца ініцыятарам вельмі розных такіх музеялагічных ініцыятыў. Ён стварае вакол сябе такі экспертны пул для таго, каб выпрацаваць вот гэтыя перспектывы і накірунак працы. І за 3 гады я лічу, што зроблена вельмі шмат, таму што на пачатку здавалось, што это такая вот некий часовый проект, як все мы просто ініцыюем розныя проекты, но тым не менш праз 3 гады музей показвае такое мэтанакіраванае развіццё і такі перспектывы, якія все ж таки приведуць да стварення такой хорошай прафесійнай установы. Конечно, музей гэта яшчэ і месца для розных культурніцкіх, адукацыйных ініцыятыў, для канферэнцый. І кожны год, напрыклад, толькі музейныя мерапрыемствы і выставкі наведвае 10 000 наведвальнікаў, а каля 30 000 наведвальнікаў – это плюс тыя людзі, якія прыходзяць на розныя імпрэзы, перформансы, таму што музей – это яшчэ пляцоўка для розных тэатральных пастановак нашага тэатра ў выгнанні, для музыкальных канцэртаў. То бок это месца не проста памяці, но і месца вось такой камунікацыі і дыялога. І калі гаварыць пра толькі музейную актыўнасць, то сёння яна скіравана на некалькіх накірунках. Гэта калекцыянаванне, гэта каталагізацыя, стварэнне інвентаря і дыгіталізацыя вось тых артефактаў, дакументаў, фотаздымкаў, відэа, якія музей назапашвае з кожным годам і фарміруе свой музейны фонд. Гэта фарміраванне архіва вуснай гісторыі і архіва аўдыовізуальных дакументаў, таму што это вельмі такі важны накірунак, які вось у гэтым годзе музей актыўна распачаў разам з Еўрапіянай. Яны зараз выконваюць праект па дыгіталізацыі разам з міжнароднай арганізацыяй Еўрапіянай. Акрамя таго, гэта, конечно, захаванне вось гэтых матэрыялаў, і вось тут яшчэ многае трэба зрабіць для таго, каб стварыць такое паўнавартаснае фондасховішча, каб все ж таки з умовамі захавання і адпавядаць вось гэтым еўрапейскім стандартам захавання. Ну і, конечно, адзін з такіх накірункаў – гэта арганізацыя часовых экспазіцый. Пакуль яшчэ рана гаварыць пра тое, што музей яшчэ не гатовы ствараць стацыянарную экспазіцыю, но выставкі змяняюцца ледзь не кожны месяц, вельмі актыўная выставачная праца. Тут не толькі мастацкія, но і наратыўныя выставкі. Крышку пазней я пакажу. Якія прыярытэты у калекцыйнай палітыкі музея, таму што я ўжо сказала, што музей займаецца найноўшай гісторыяй, і на пачатку была ідэя сабраць все, што датычыцца больш позняга часу, беларускай рэвалюцыі, дэмакратычнага руху. Пасля зразумелі, што в эміграцыі захоўваюцца архівы, связанные с формированием белорусской незалежности, 90-е годы, 80-е, конец 80-х. И сегодня музей гэтыя рамки он поширил. То бок это не просто найноўшая история, но уже починаючи дзесьці з сярэдзіны 80-х. То есть на гэтым базуецца и по сегодняшний день базуецца политика комплектования. Политичные репрессии, конечно, палітычныя, палітвязні – это одна з таких ключавых тэм, тому што гэтым практычна ніхто не займаецца, не камплектуе тыя матэрыялы, не дакументуе. Конечно, массовая эміграцыя і все, што связано з гэтай тэмай. Гэта гендерныя аспекты вельмі важныя для музея, і музей пастаянна робіць некія выставы, связаныя якраз з жаночым рухам, з
ён падкрэслівае вельмі важную ролю беларускіх жанчын у дэмакратычным руху. Это, конечно, развіццё культуры, адукацыі в эміграцыі. Ну и, конечно, русско-украинская война, потому что в этой войне так ці інакш уцягнута Беларусь і удзельнічаюць з розных бакоў, удзельнічаюць беларусы, поэтому немагчыма не рефлексаваць на гэту тэму. Некоторые из коллекций, вот коллекция, якая связана якраз з русско-украинской войной, это рэчы, узнагароды, вось беларусаў, якія воююць на баку Украины, і ветэранаў, то бок узнагароды і гэтак далей. Тут вельмі самыя розныя рэчы. Ну і яшчэ адна з такіх, на мой погляд, важных калекцый — это калекцыя малюнкаў палітвязняў. Яна ўжо даволі значная. Ну вот некалькі прыкладаў. Это, напрыклад, малюнкі Ганны Кісілёвай, прафесійнай мастачкі, якая 2 гады яна была ў зняволенні. І ну, вот гэта малюнкі. Ганна гаварыла пра тое, што яна адчувала такую свою миссию в турме и в колонии задокументовать все, и поэтому нават вымерялись, не только там передавала масштаб, но она вымеряла нават адлегласць паміж там нарамі, все с такой матэматычнай дакладнасцю, и она это передае, вот эту историю жахливую просто передае праз свае малюнки, поэтому это не просто малюнки, не просто эмоции, а это сапраўдны документ. И зусім по-іншаму зусім выглядаюць малюнкі Касі Будзько. Это дзяўчына, якая была арыштавана по студэнцкай справе, и вот мы бачым, что тут якраз уже не документ, это вось такая эмоция. Паглядзіце, як можна параўнаць, як яна робіць выявы вязняў, а з другого боку то, что называе зима, да, это выявы катаў, і наколькі яны супрацьстаяць нават у калерговай гаме. Паглядзіце, як вось мы можем сказать, что вот гэты гвалт передаецца праз некую эмоцию, праз вось такую шчымлівую такую рефлексию, да, что это не документ, это просто вось тое адчуванне и тое пережитое, что Кася якраз выдае вось у гэтых сваіх малюнкаў. Так что эта коллекция вельмі важная для музея, и она вельмі розная. Яе яшчэ будуць аналізаваць мастацтвазнаўцы, гісторыка, культуролагі, і гэта калекцыя, она якраз много раскажа пра падзеі таго часу. Ну, я уже упоминала про культурные адукацыйныя мерапрыемствы, якіх вельмі шмат для самых розных пакаленняў, і не толькі для беларусаў, тому што ёсць сумесныя. Цікава, якія сучасныя праекты ў музеі, вот перспектыўныя, яны развіваюцца, мне здаецца, про это важно сказать. И першы, я уже упоминала, это дигитализация, инвентаризация, дигитализация коллекций разом под кіраўніцтвам Еўрапіяны. Это проект, на які музей атрымаў грант, вот займаюцца гэтым ужо другі год і вельмі актыўна. Я думаю, что это уже таксама як бы гаворыць про тое, что расце профессионализм, музей развивается и становится сапраўдным таким асяродкам вось такого професійнага развіцця. Другі проект — гэта захаванне гістарычнай памяці і стварэнне вось музея архіва вуснай гісторыі. Это запіс інтэрв'ю. Гэта у музея ўжо даволі вялікая калекцыя фота, відэа, связаных з беларускай рэвалюцыяй, з дэмакратычным рухам. Ну і праект, які связаны з creative presentation of...
І вот этот третий проект, ён якраз ён такі інтэгратыўны, тому што музей становіцца пляцоўкай такой інтэграцыі паміж польскімі культурнымі дзеячамі і беларусамі. То есть это пляцоўка для самых розных ініцыятыў, выставак, музей актыўна удзельнічае ў культурных днях Варшавы, ну і гэтак далей. Ну і яшчэ адзін праект, пра які я вельмі хочу сказаць, таму што ён толькі распачаў сваю працу, але ёсць жаданне стварення вакол музея, аб'яднання, па-першае, музейных работнікаў і культуролагаў, гісторыкаў в такі адзін такі цэнтр, які назвалі музейная лабараторія, але гэта стварэнне вакол музея такога экспертнага пула з розных, у тым ліку еўрапейскіх музеяў, дзе выпрацоўвались бы некія сэнсы, стварались бы новыя наратывы, фарміравалась бы новае экспазіцыйнае асяроддзе, фарміравалась калекцыя, гэтак далей. Вось эта лабараторія ўжо існуе другі год, і на ліку этой лабаратории уже вельмі шмат самых розных воркшопаў. Яна развіваецца, просто все залежыць ад фінансавання, але я думаю, что это вельмі перспектыўны проект музея. Некалькі выяв выставак, якія, на мой погляд, значныя для музея. Ну, з апошніх 25-го года это экспозиция, присвечаная да юбілея якраз Алеся Пушкіна зроблена, і яна мастацка-дакументальная. Алесь Пушкін, вы ведаеце, мастак, які быў замардаваны у беларускай турме, ён загінуў. І вось гэта выстава присвечана яго памяці, куды сабралось каля 10 яго сяброў, мастакоў, але яна яшчэ мела такі дакументальны характар, вельмі цікавая экспазіцыя. Ну вот экспозиция «Фрагменты», якая таксама открылась до жніўня 25 года, и это экспозиция, якая прадставіла, прэзентавала калекцыі музея, якія ўжо папоўніліся за 3 гады. Вот самые цікавыя артефакты были представлены на этой выставе. Вельмі музейная такая была выставка, на мой погляд. Ну и вот проект 24 года, там я была куратором, это была спроба зрабіць такую наратыўную, першую такую наратыўную выставку, якая называлась «Нестихаючыя галасы» и была присвечена жаночаму дэмакратычнаму руху, связаннаму з рэвалюцыяй 20-го года. Вельмі такая шчымлівая, вельмі падрабязная. Галоўная ідэя была паказаць вось такую факталогію. Яшчэ не хапала прадмета, но тым не менш мы ўжо стварылі некі такі погляд такога складанага наратыва, таму што, разумееце, все, з чым працуе музей, это спрэчная памяць, таму што это яшчэ не тое, што стала гісторыяй, і ёсць розныя супольнасці, розныя людзі, якія ўдзельнічалі ў той жа рэвалюцыі, яны уяўляюць самыя розныя страты сацыяльныя, і у кожнага ёсць свае адносіны да вось гэтых падзей і ўсяго таго, што было пасля гэтых падзей. Поэтому вельмі складана працаваць са спрэчнай памяццю, а музей якраз працуе з этой спрэчнай памяццю, з травматычнай памяццю. Яны не чакаюць, пакуль гісторыкі асэнсуюць вось гэтыя падзеі, яны ствараюць свой наратыў і паказваюць свае адносіны, і тады вот эта пляцоўка музея, она ператвараецца в такую дыялогавую пляцоўку, і музей становіцца такой формай не проста дыялога, но і форма супраціва, таму што захаванне этой памяці — это таксама вось такі выклік, і таксама супраціў і жаданне фарміравання этой новай будучай у Беларусі. Ну вот яшчэ одна цікавая выстава, таму што вот тут гэта выстава мастацкая і зробленая на мастачкай Цемрай Дар'яй Сямчук. Но чаму я звяртаю увагу на эту выставку? Таму што тут якраз яна присвечена не столькі вось травматычнай памяці, а колькі вось гэта траўма
гэта размова пра самыя такія сенсітыўныя рэчы, пра дэпрэсію, пра перажыванне вось гэтай траўмы в эміграцыі. І все это зроблена мастацкімі сродкамі, но это гаворка пра тое, пра што не гавораць, да? І вот упершыню як бы цемра падымае завесу на вот гэтай, над некай асабістым жыццём, над асабістымі рэфлексіямі, над перажываннямі, да? І паказвае, што вось гэта наша калектыўная траўма, яна складаецца з мностваў такіх маленькіх індывідуальных вось траўм, якія вот сталі такой адзнакай беларускага грамадства. Вельмі важна, што музей, ну, ён жадае вот гэтага дыялога. Калі на пачатку вот адносіны да таго, што там у Беларусі, да тых, скажем, да рэпрэсій, всяго яны былі моцна, ну, такі палярныя, да? То сёння ўжо гаворка ідзе пра выбудоўванне некага моста, пра будучы дыялог, пра разуменне таго, што, можа быць, нацыя павінна перапрацаваць вот многае, да, для таго, каб все ж такі у будучым нам так ці інакш прыйдзецца пра гэта размаўляць. І вот сёння вельмі важна адрэфлексаваць вот гэтыя падзеі. Нават калі мы па-рознаму да гэтага адносімся, выпрацаваць некія там розныя падыходы, зразумець, што мы ўсё ж такі, у нас іншага шляху няма, нам проста надо будзе жыць пасля, можа быць, і вольнай Беларусі, але з рознымі людзьмі і рознымі вот гэтымі сацыяльнымі супольнасцямі, якія, калі яны не ўдзельнічалі ў катаваннях, калі яны не рабілі злачынствы, то ў любым выпадку вот гэты дыялог непазбежны. І сёння музей вот спрабуе рэпрэзентаваць вот гэту траўму, траўматычную памяць, спрабуе ўжо на пляцоўкі, скажем, у выгнанні стварыць некія прататып гэтага дыялога, пагаварыць пра гэта, хаця это вельмі балюча. Гэта выклікае мноства самых розных эмоцый з розных бакоў, но без вось гэтай размовы, без рэфлексіі, без рэпрэзентацыі вось гэтай траўматычнай памяці у нас просто не будзе будучага, і в этом сэнсе музей з'яўляецца такой унікальнай пляцоўкай. Так што, ну, сачыце, у музея з'явіўся сайт, і на сайце і ў соцсетках у музея вельмі шмат самай рознай інфармацыі, падзеі, ён актыўна развіваецца. І я хоць не з'яўляюсь супрацоўнікам музея, таму што музей вельмі маленькі штат, там 4 чалавека, но я як валанцёр, як эксперт, як куратар, я пастаянна ўдзельнічаю вось у гэтых ініцыятывах і стараюсь все ж таки дапамагчы з прафесійнага пункту гледжання. Все. Дякую. Подскажите, пожалуйста, у вас там был живопись профессора Тарасевича. А, да. Как он относится к вашей миссии, потому что он же почти 40 лет обычным профессором в Варшаве является. Да, ну нормально, там и выставка, поэтому в музее «Вольной Беларуси» он Польши, да. Угу. Да, он гражданин Польши, но он белорус этнически. И поэтому он решил, что вот важно внести вклад, в том числе и в развитие музея. Ну, не к нам, не ко мне, к руководству музея, да. Угу. Ich sage das jetzt hier, weil ein Kollege schon sehr unruhig wird. Es dürfen nachher Fragen gestellt werden. Aber, bitte der Herr hier vorne in der ersten Reihe, es dürfen nachher Fragen gestellt werden, aber bitte diszipliniert. Wir müssen immer in das Mikrofon reden, damit die Übersetzerinnen das auch übersetzen können.
Sie müssen immer berücksichtigen, dass nicht alle Menschen hier beide Sprachen sprechen. Also spontanes Hineinrufen ist ganz schlecht für die Kommunikation. Bitte warten Sie einfach noch. Es können nachher alle Ihre Gedanken äußern. So, jetzt haben wir immer diese Verzögerung mit der Übersetzung. Erstmal vielen Dank für den anregenden Vortrag. Und die erste Runde jetzt auf dem Podium sollte jetzt vielleicht erstmal noch so ein bisschen um das Museum gehen, um die Neugründung. Deswegen an unsere beiden hinzugekommenen Mitdiskutanten. Gibt es Kommentare zu dem Gehörten? Nachfragen? Ja, ich finde es einfach, es ist einfach in Belarus ist das, was das Museum for Free Belarus tut, ist eben nicht möglich. Also einen Raum zu schaffen für einen Diskurs, eine Öffentlichkeit zu schaffen für all das, was die Belarussen eben gerade umtreibt. Und Alla hat es ja sehr detailliert auch ausgeführt, auch einmal das zu verarbeiten, was da überhaupt 2020 passiert ist bei diesen Massenprotesten, die Idee aber auch weiterzuspinnen. Und das Museum ist ja eine Weiterentwicklung sozusagen auch dieser Impulse, die eben die Belarussen 2020 so eindrucksvoll da auf die Straße getragen haben. Und diese Öffentlichkeit, auch über Repression zu sprechen, die Folgen der Repression, also gerade diese Traumata, das ist das ja, was wir hier häufig gar nicht mitbekommen. Also wir bekommen eigentlich gar nichts mehr mit, weil die Medien eben nicht mehr über diese Repression en Detail berichten. Aber auch die Folgen dieser Repression, das bedeutet eben nicht nur, dass immer noch 1200 politische Gefangene in den Gefängnissen und Lagern sitzen. Das ist nur die offizielle Zahl. Die Dunkelziffer ist sicherlich sehr viel höher, weil viele Belarussen einfach Angst haben, sich als politische Gefangene registrieren zu lassen. Das bedeutet häufig eben auch Repression für Familien, Freunde und so weiter und so fort, sondern eben auch diese ganzen psychologischen Traumata. Viele haben ja auch Folter erfahren, Misshandlungen in der Zeit, als sie noch in Belarus waren, bevor sie ins Exil gegangen sind. Aber auch dieser, ich meine, bei 500.000, 600.000 Belarussen, die das Land verlassen mussten seit 2020, 2021, die haben alle Familie im Land selbst noch, sie haben alle Freunde, das heißt, es sterben Verwandte, Oma, Opa, Mutter teilweise, wir haben das selbst auch im Freundeskreis erlebt und sie können nicht zurück, um mit ihren Nächsten eben zu trauern in ihrer Heimat sozusagen. Das sind alles, und deswegen sind solche, nicht nur das Museum, sondern solche Plattformen, Infrastrukturen, Strukturen unglaublich wichtig, damit die Belarussen zusammenkommen können und eben für sich eben eine Öffentlichkeit schaffen können, einen Diskurs führen können, den Belarus eben verboten und unterdrückt ist. Ja, dem stimme ich vollständig zu und gehe mal eine Ebene tiefer, wenn Sie so wollen, die aber meines Erachtens nicht weniger bedeutsam ist, nämlich auf die Museumsebene. Ich glaube, dass das ein sehr, sehr wichtiges Projekt ist, zum einen für Alla hat das alles geschildert, die Bewahrung, Sammlung und spätere Neukonzeption musealer Konzepte und Erinnerungen. Jetzt im Ausland und später dann wieder in Belarus. Es ist aber zweitens, glaube ich, ein sehr wichtiges Signal auch in die Museumslandschaft in Belarus, weil auch diese Kolleginnen und Kollegen haben unter diesen von Herrn Petz genannten Repressionen wie alle anderen Bevölkerungsgruppen auch extrem gelitten, bis hin, also angefangen von Entlassungen natürlich, aber bis hin zu Selbstmorden, von denen wir wissen, und auch unbekannte Schicksale. Also die Museumslandschaft, und damit meine ich die Menschen dahinter, haben ihre Leidenschaft, für die wir als Museeshiki, als Museumsleute unsere Arbeit tun, in den Dienst eben dieser demokratischen Revolution gestellt und den hohen Preis dafür gezahlt. Und ich glaube, dieses Museum ist jetzt aus Warschau heraus ein Signal, dass das weiterlebt, dass es nicht umsonst war, dass gesammelt wird, dass die belarussische Identität und die Erinnerung, und damit meine ich jetzt zum einen natürlich vordergründig an die Revolution und die Repressionen, aber auch an die gesamte belarussische Geschichte und die Nationalgeschichte dort bewahrt wird. Und das Besondere ist eben, das hatte Alla ja auch angedeutet,
Das ist jetzt in Warschau lokalisiert, aber ist ein Treffpunkt für die gesamte belarussische Exilgemeinde, also Menschen, die auch woanders untergekommen sind oder woanders hingeflohen sind, arbeiten an diesem Projekt mit. Und ich glaube, dass das eine hohe Legitimation schafft für die Zeit. Also jetzt für die Arbeit natürlich, aber auch für die spätere Zeit, wenn dieses Museum dann mal auch in Belarus aufgebaut werden wird. Und der dritte Aspekt ist, dass eben Museen als per se politische Orte, glaube ich, eine sehr wichtige Rolle spielen, auch in diesem ganzen Diskurs, in der Verarbeitung dessen, was wir jetzt hier schon gehört haben. Und das ist eben nicht nur Museumsarbeit, sondern eben auch Politik als Ort der Begegnung, als Ort der Emotionen, der Verarbeitung, des Austausches und des Diskurses. Also ein Museum ist sehr viel mehr als das, was Sie in einer Ausstellung sehen. Und ich glaube, da drin liegt auch ein großer Wert dieses Projekts. Vielen Dank. Um gleich eine Frage aus den beiden Beiträgen zu machen. Alla, darf ein Museum politisch sein? Это складанае пытанне, но музей так ці інакш все роўна такая палітычная інстытуцыя, хаця ён увесь час імкнецца быць нейтральным. Но так ці інакш музей это же людзі, правильно? Это некія аўтары, куратары, якія там ствараюць выставкі, якія праводзяць некія мерапрыемствы і так далей. І людзі, ім уласціва пэўныя погляды. Музей, можа быць, зараз вельмі турбулентныя часы. Я спадзяюся, што з цягам часу музей ўсё ж такі будзе такім нейтральным даследчым інстытутам памяці ў Беларусі, дзе будуць адлюстраваны, рэпрэзентаваны розныя погляды, дзе будуць прадстаўлены людзі і супольнасці з рознымі поглядамі, дзе будзе выпрацоўвацца гэта дыялогавая некая, будзе існаваць дыялогавая пляцоўка, дзе мы да гэтага імкнемся. Но, на жаль, часта музеі проста альбо яны ідуць в наратыве улады, як это в Беларусі, і выконваюць ролю такіх ідэалагічных рупараў. Яны проста прапагандыстаў, можа быць, нават у пэўным сэнсе. А з іншага боку мы павінны проста захоўваць якраз і будаваць некі новы наратыў, якой не існуе в Беларусі. Таму што в Беларусі проста все робіцца для того, каб эту памяць забыць. Проста была б такая мажлівасць, то я думаю, просто все эти артефакты, все документы, все, что связано с белорусской революцией, было просто знищено, как просто грамадства забыло. Калі грамадства забывае, то это не актуалізуецца. Мы нават па другой сусветнай вайне бачым, як это адбываецца, да? Таму што па сутнасці сышло ўжо пакаленне дзяцей вайны, а інтэрв'ю з імі не запісана, не створаны банкі даных, то бок не сабраныя калекцыі прадметаў. То есть эта памяць, она такая нероўная, неполная, і вельмі будзе складана нават будаваць наратыў пра другую сусветную вайну у Беларусі. Или про, скажем, габрэйскую культуру. В Беларусі нема музеев габрэяў, хотя это частка беларускай ідэнтычнасці, частка беларускай культуры, і за все гэтыя гады незалежнасці мы так і не стварылі. Нема, скажем, музея прысвечана іншым меншасцям, напрыклад, беларускім татарам, якія таксама былі включаны ў фарміраванне беларускай ідэнтычнасці. І гэта таксама палітыка. То есть музей сёння не можа быць нейтральным. Ён павінен выпрацоўваць некую сваю пазіцыю. У дадзеным выпадку музей вольнай Беларусі, ён будуе, ён расказвае пра беларускі дэмакратычны рух. Таму што большай інстытуцыі или ніхто пра это больш не раскажа. І калі мы не захаваем эту памяць, то это таксама будет великая проблема уже для будущей вольной Беларуси. Ich glaube, es muss in einer gewissen Form, oder es kommt nicht daran vorbei, politisch zu sein. In Belarus wie in allen autoritären Regimen ist es so, dass der politische Raum eben durch das Regime kontrolliert wird. Und wer sich eben anmaßt,
diesen politischen Raum sozusagen bespielen zu wollen und auch das Regime herausfordern zu wollen, läuft eben Gefahr, dass er repressiert wird. Und das ist das, warum die Menschen ja 2020 aufgestanden sind. Es war ein Versuch, diesen politischen Raum für sich einzunehmen, sozusagen. Das konnte man auch daran sehen, nicht nur das symbolisch, wir haben ja diese Bilder vor Augen, dass die Leute in die Straßen gezogen sind und nicht nur eben in Minsk, sondern eben auch im ganzen Land, also auch in Dörfern, in Kleinstädten und so weiter und so fort. Also es war ein Versuch, diesen öffentlichen Raum, den es eigentlich so in einem autoritären Regime nicht gibt, für sich einzunehmen. Und es gab eben, und auch mit Leben und Inhalten zu füllen. Und das hat ja schon dieser Prozess, den jetzt quasi aus solche Plattformen, die das Museum übernimmt, gab es ja auch schon, die sind im Zuge dieser Proteste entstanden. Also ich erinnere an dieses Hinterhofphänomen beispielsweise. Also die Menschen wollten lernen, wie demokratische Gemeinwesen funktionieren, wie Demokratie funktioniert. Und in diesen Hinterhöfen, wo die Menschen über Jahrzehnte sehr anonym nebeneinander hergelebt haben und sich auf einmal vor allem durch diese Proteste und Repressionen kennengelernt haben, weil natürlich Kinder, Verwandte waren auf einmal in Gefängnissen, man musste Informationen austauschen, wo die Leute in Gefängnissen saßen und man kam so ins Gespräch. Und so sind diese Hinterhofphänomene in diesen Schlafstätten entstanden. Die Leute haben angefangen, Essen zusammen zu kochen und so weiter und dadurch ist beispielsweise auch diese fliegende Universität entstanden, an der die unter anderem Wladimir Mackiewicz mitbegründet hat. Die Leute und Dozenten sind dorthin gefahren in die Hinterhöfe und haben eben Vorträge gehalten. So, also man hat dieses Einnehmen des politischen Raums auch sofort versucht mit Leben zu füllen, mit Inhalten zu füllen, was das Regime dann eben durch die Repression wieder unmöglich gemacht hat. Noch ein letzter Punkt, das ist ja auch das Interessante, dass diese Aufarbeitung und diese Erinnerungsarbeit seit 2020 eigentlich, die können wir in Realtime sozusagen verfolgen. Also obwohl die Menschen derart erschöpft und traumatisiert sind und auch im Exil ums Überleben kämpfen müssen, verarbeiten sie natürlich das, was passiert ist und denken es weiter, nicht nur in Büchern, das ist der Klassiker, aber in solchen Projekten wie das Museum, in Musik, in musikalischen Projekten, in literarischen Projekten, in Gedichten, in bildender Kunst und so weiter und so fort. Und das ist so massiv, deswegen gibt es auch dieses Museum, weil dafür braucht es eben einen Raum, wo man das alles ausstellen kann und nochmal diskutieren kann sozusagen. Und das passiert ja auch in der Ukraine, da werden auch die Folgen des Krieges auch in Realtime sozusagen in der Kunst, Kultur, Theater, Kino und so weiter verarbeitet. Ja, nochmal um auf die Frage zurückzukommen, ist ein Museum eigentlich politisch, kann es und darf es das? Also davon bin ich ganz fest überzeugt und das kommt natürlich darauf an, kann man jetzt argumentieren, was ist ein Museum und was ist Politik? Und wenn man mal anfängt, was ist Politik, dann glaube ich, reden wir hier oder sollten wir zumindest im Kontext von Museen und den ganzen Initiativen, über die wir jetzt hier schon gehört haben, jetzt nicht von einem engen Politikbegriff sprechen, also Politiker, die im Parlament auftreten und professionell ihre Arbeit tun, sondern Politik im Sinne eines Aushandlungsprozesses. Denn darum geht es ja und das sind ja die Beispiele gewesen, die wir jetzt auch gerade hier gehört haben. Und da ist eben ein Museum etwas, was man sich vielleicht als Normalbesucher gar nicht so klar macht. Muss man auch nicht, aber wenn wir jetzt hier darüber reden, das vielleicht auch nochmal zu erklären, was Alla auch vorgestellt hat. Wir haben gesehen, was gesammelt wird zum Beispiel, bestimmte Exponate, was in dem Museum passiert. Und das passiert ja bewusst. Also es werden ja bestimmte Dinge gesammelt und andere werden nicht gesammelt. Und es wird darüber diskutiert, was kaufen wir oder was suchen wir, welche Geschenke nehmen wir an, welche Objekte fehlen uns noch, um im Falle einer narrativen Ausstellung, über die wir gehört haben, etwas zu erzählen. Manchmal ist es genau andersrum. Man bekommt oder sieht ein Objekt, von dem man vielleicht noch nicht genau weiß, wo es reinpasst, aber das Objekt, wie es so schön heißt, spricht für sich. Das heißt, erzählt selbst eine Geschichte. Das sieht man ganz schön in dem Katalog des Museums, den es auch schon gibt, wo wirklich ganz persönliche Geschichten an Exponaten erzählt werden. Aber auch die Frage, welche Sonderausstellungen werden gezeigt und welche werden nicht gezeigt, welche Vermittlungsprozesse
Kunstprogramme werden angeboten, was Allah gesagt hat oder uns vorgestellt hat mit dem Hof zum Beispiel als Begegnungsort. Das sind alles ganz bewusste Entscheidungen. Das ist ja nicht durch Zufall. Im Grunde genommen kann man das auf dieses Museum wie auf alle anderen auch übertragen. Es gibt immer Entscheidungen, kuratorische Entscheidungen, und insofern ist ein Museum immer politisch. Allah hatte das eben selber gesagt. Es kommt natürlich auf den politischen Kontext auch drauf an. In einer Demokratie gibt es natürlich sehr viel mehr Möglichkeiten für so einen Aushandlungsprozess, sehr viel kritischere und reflexivere Möglichkeiten, Museen und Ausstellungen zu machen, während in einer Diktatur oder einer autoritären Gesellschaft das natürlich nicht der Fall ist. Und auch da ist das Museum politisch, natürlich im Sinne der Ideologie und Propaganda. Also insofern, glaube ich, ist die Frage relativ eindeutig zu beantworten, zumindest aus der Sicht der Museumsleute. З другого боку, музей повинен імкнутися до об'єктивності. От, наприклад, тому що якраз музей, от гэты музей має справу з пам'яттю, і вона вже сказала неоднозначна, і вона просто по-розному сприймається розними пластами громадства. І от цікаво, що от у гэтай виставці не стихаючі голоси, да? Там мы сутыкнулись с такой вельми важной проблемой, якую хотели адлюстраваць и адлюстравали. Мы показали, что вось нават в жаночым руху это были самые розныя плыні. Напрыклад, мы показали, что частка жанчын была свядома нацыянальна накіраваная. Да? Не толькі жанчын, но это целый социальный такі пласт. Другие, там в этих маршах удзельнічалі квір супольнасць, так? Яна вельмі актыўна удзельнічала. І неабходна таксама паказаць, што вось яны таксама былі актарамі вось гэтых працэсаў. Былі людзі выпадковыя, якія проста вот на этой хвале вось этой рэвалюцыйнай барацьбы яны далучыліся да гэтых пратэстаў, і яны сталі іншымі. То бок яны таксама змянілись, да? Таму што яны зразумелі, што яны могуць стаць суб'ектамі, а не проста аб'ектамі уздзеяння. І вельмі важна было паказаць вось гэта, як яны пасля не проста паўдзельнічалі, а як іх лёс склаўся вось гэтых жанчын. Праз якія пакуты яны прайшлі, і як фарміруюцца вось гэтыя страты в эміграцыі, як ідзе вот это выпрацоўваецца дыалог, таму што ў Беларусі ніколі не было дыскусіі. І вельмі важна, каб сама выставка была дыскусійная. Мы там правялі некалькі воркшопаў з самымі рознымі вось гэтымі прадстаўнікамі дэмакратычнага руху, ну, у дадзеным выпадку жаночага, каб паказаць, наколькі это складаны працэс, наколькі складаная прастора, вось это сацыяльна-палітычная в Беларусі. І калі мы это не будзем улічваць, то мы просто ніколі не зразумеем, а як нам будаваць наша будучае. Nur eine Frage, um vielleicht auch in die Diskussion weiter einzutreten. Allah, würdest du denn sagen, dass das, also du hast jetzt gesagt, ein Museum muss neutral und objektiv sein. Ich glaube, das muss nicht unbedingt sein. Auch das kann eine Entscheidung sein, je nachdem, was es für ein Museum ist. Und mich interessiert, wie du das einschätzt für dieses Museum. Würdest du denn sagen, das ist, und ich sehe das jetzt schon in Zukunft vor mir als ein großes und wachsendes Museum, insofern jetzt nicht nur in diesem Stadium, wo es jetzt ist, sondern in der Vision vielleicht auch. Glaubst du, das Museum kann neutral sein? Und noch ein guter Punkt. Ich habe immer als Museumsmensch gedacht, wir brauchen eine gewisse Distanz. Wir im Museum brauchen eine Distanz zu der Geschichte. Also es muss vergangen sein, es muss vorbei sein. Technisch haben wir sofort das Problem, es ist vorbei und wir haben keine Exponate. Wir haben nichts aufgehoben. Von daher fantastisch, was Sie in Warschau machen. Sie sammeln das jetzt für die Zukunft. Aber wenn ich eine Ausstellung mache, brauche ich diese Distanz oder brauche ich sie nicht? Не заўсёды. Часам музей ідзе наперадзе ўсіх гісторыкаў, таму што вот у нас быў якраз семінар, сабрались гісторыкі, і такое было пытанне, чаму вы вот до гэтай пары не аналізуеце, не пішаце просто, ну, то есть ёсць розных шмат кніжак сёння, і мемуараў, і літаратурных, то есть і проза, і паэзія, все, што звязана з 20-м годам. А чаму гісторыкі? Нема прац вось такіх аналітычных.
І яны кажуць, ну, павінна прайсці там 10-12 гадоў, тады вось скончыцца як бы памяць і наступае этап ужо аналіза, гістарычнага аналіза. Но музей не чакае гэтых 10-12 гадоў. Ён павінен сабраць калекцыю. І ён сутыкаецца вось з полем вось гэтай вельмі турбулентнай вось гэтай памяці. Да? Ён імкнецца быць, ну, скажем, не нейтральным, тут немагчыма быць нейтральным, можа быць да аб'ектывізма, каб все ж таки адлюстраваць розныя правды, розныя падыходы, сабраць розныя калекцыі і розныя ўспаміны людзей, каб пасля ўжо скамплектаваць некі наратыў, но это наратыў можа будзе ў будучым. Но калі музей не зробіць гэты крок, не сфарміруе калекцыі, не адкажа на некія пытанні, хаця б не все з імі пагадзяцца, то тады і не будзе вось это у будучым этого музея. І акрамя того, у беларусаў то і вопыта такога няма, тому што у той же Москве быў музей ГУЛАГа, да? Там былі інстытуты памяці, у Польшы ёсць інстытут памяці. Я думаю, што в Германії цэлыя інстытуцыі, такія як тапаграфія тэрора, там і іншыя працуюць над гэтай тэмай памяці. В Беларусі такого вопыта няма. Музей як піянерак, першапраходзец. І, можа быць, это нешта там вырасце ў будучым, не проста музей, а як дакументацыйны цэнтр і гэтак далей. Но тут же ёсць яшчэ одна такая тэндэнцыя. То есть, што мы, это мы праект будучага музея в Беларусі, или все ж таки это проект музея In Exile, то есть проект в эміграцыі, да, вось вакол этой супольнасці, якая ўжо сфарміравалась, і не все вернуцца в Беларусь. Или калі яны вернуцца. То бок вот это існаванне і вот эти две задачи, захаванне, скажем, беларускага наратыва, дискурса, скажем, не наратыва, дискурса, і адначасова інтэграцыя, да, вот стварэнне, ну, там, разумение себе як часткі вось это агульнаеўрапейскага працэса, музейна, там не толькі музейна, а культуралагічна. Вот гэта вельмі важна. Но на сёння мы не можам сказаць, як это все будзе развівацца. Но мы уже зразумелі, што музей як бы фарміруе две інстытуцыі. Адну будучую, якая будзе, можа быць, в Беларусі, і ён стане прототипом вот этой будучай. І з другого боку, это музей застанецца в эміграцыі, потому что тут будзе існаваць эта дыаспора, яна і будуць іншае пакаленне этой дыаспоры. Павінен быць цэнтр, які б збіраў, і які б стаў і месцам памяці, і месцам прыцяжэння, і месцам беларускім домам. Dann nochmal sozusagen zum Verständnis. Also Objektivität ist vielleicht das, was wir in Deutschland Multiperspektivität nennen. Also von verschiedenen Perspektiven wird auf ein und denselben Gegenstand geschaut und dadurch, dass man viele Perspektiven hat, wird es objektiv. Jetzt nochmal eine Frage und wir langweilen uns hier nicht, aber Sie können sich schon mal Fragen überlegen. Sie haben sehr schön in dem Vortrag vorgestellt, am Anfang dachten Sie, na gut, wir machen das ein Jahr lang und dann sind wir wieder zu Hause. Und dann gibt es, oder ist das ein Wendepunkt, dass Sie festgestellt haben, nein, das dauert länger als ein Jahr. Und als Sie das bemerkt haben, wie lief dann die Diskussion? Haben Sie gesagt, na gut, wir warten noch ein zweites Jahr und dann sind wir zu Hause? Oder sind Sie jetzt in dem Modus, in dem Status, dass Sie sagen, naja, das dauert vielleicht sehr lange, bis wir zu Hause sind? Und wenn das so ist, hat das Ihre Arbeitsweise verändert? Ну, конечно, я думаю, что вот 3 гады існуе музей, 3 гады выпрацоўваецца канцэпцыя музея. То есть першае слуханне этой канцэпцыі было ўжо в 22-м годзе. Пасля яна змянілась, як і мяняецца, як і сама місія. Вось в 24-м годзе сёння гэты працэс то есть ёсць некі дакумент, но ён увесь час
змяняецца, таму што змяняюцца абставіны. І ўжо вот гэта мультыперспектыва, то есть розныя перспектывы, яны ўжо абазначылись. І музей думае, як будаваць вот сваю суб'ектнасць, як будаваць вось сваю інстытуцыю, сваю самасць як інстытуцыі, да, у будучым. Пакуль няма на гэта пытанне, но зразумела, што вось гэтыя два вектары, як збор для той будучай Беларусі, калі это будучая Беларусі невядома, но тым не менш будзе калекцыя, будзе цэнтр беларускай ідэнтычнасці, но з другого боку это некая еўрапейская установа, якая будзе будавацца па еўрапейскім стандартам, з улікам еўрапейскага заканадаўства, і будзе цікавая не толькі беларусам, но я думаю і многім іншым. Вось як такі сапраўдны музей, ну, можа быць, часткі еўрапейскага народа, няхай там і выгнанне, ён будзе расказваць пра вось гэтыя складаныя часы, пра эміграцыю, пра вайну і пра народ Беларусі, які вот частка вот этой еўрапейскай прасторы. Ну, вось такія два вектары, яны абазначыліся, і мне здаецца, што яны будуць надалей вот фарміравацца. Што будзе там, мы не ведаем, но факт то, што вот музей в этих перспективах, в этой перспективе развивается сегодня. Herr Petz, eine Frage nochmal an Sie als Analyst, sage ich jetzt mal. Aller hat ja nun zu Recht diesen Moment 2020 herausgearbeitet, das ist eine Revolution, da passiert eruptiv etwas. Baut das auf einer langfristigen Entwicklung seit 1992 und das ist der Kulminationspunkt, oder ist es ein Auf und Ab? Ich frage das vor dem Hintergrund, und Aller, dann kommen Sie auch wieder ins Gespräch. Kann man die Arbeit des Freien Belarus-Museums als ein Kontinuum belarussischer Museumsarbeit verstehen? Ist es eine Fortsetzung nur im Ausland, weil eben 2020 diese Revolution gebracht hat? Aber eben vielleicht jetzt wirklich an Sie, Herr Petz, um kurz für das Publikum zusammenzufassen, was bisher geschah von 92 bis eigentlich bis heute. Ich glaube, da sitzen wir noch länger hier tatsächlich. Also ich versuche es so kurz. Über Museumsarbeit, um das Kontinuum der Museumsarbeit kann Christina Janneke sicherlich einiges sagen. Ich glaube, es ist ein Kontinuum, was sich in Belarus entwickelt hat, trotz der schwierigen politischen Bedingungen. Es war ja immer so, dass, also wir hatten mit der Unabhängigkeit der Republik Belarus wie in vielen ehemaligen sowjetischen Republiken eine sehr wilde, demokratische, freie Zeit. Die war auch in Belarus sehr, sehr turbulent, geprägt von einer schweren Wirtschaftskrise, politischen Krisen und so weiter, bis dann eben der jetzige, bis heutige Machthaber eben kam und den Leuten, es ist komplexer, aber ich sag mal salopp gesagt, die Stabilität, wirtschaftliche Stabilität versprochen hat, die sie vermeintlich in der Sowjetunion hatten. Und damit ist eben Lukaschenko gewählt worden. Ist auch nicht direkt als, das muss man sagen, also als der Diktator, der er heute ist, tatsächlich, der war er nicht sofort. Er war sicherlich ein sehr machtbeflissener Politiker schon zu der Zeit, sehr autoritär auch. Aber das hat sich sicherlich auch erst mit den ersten Jahren entwickelt, als er gemerkt hat, dass er eben in so einer Gewaltenteilung, die es in Belarus gab, eben nicht über die Gewaltenteilung hinweg regieren kann. Und da begann, also es begann dann eben ab 95, 96, also 96 die Entmachtung des obersten Sowjet. Das war der größte Schritt, dann aber eben die Einhegnung der unabhängigen Medien, Festsetzung von Journalisten, dann auch bei den, man darf ja auch nicht vergessen, also viele sprachen natürlich von historischen Protesten 2020, das waren sie, aber wir hatten 1996, auch da sind damals gegen die Entmachtung des obersten Sowjet schon Zehntausende Menschen auf die Straßen gegangen, und diese Auseinandersetzungen sind teilweise auch sehr gewaltvoll und sehr blutig abgegangen tatsächlich. Und es gab sehr unterschiedliche Phasen, also seitdem, also die Konsolidierung der Diktatur, die ungefähr bis, ich würde sagen, 2004, 2005 wirklich gedauert hat. Und durch diese
also es gab Phasen dieser harten Autokratie und einer eher weichen Form der Autokratie. Hart vor allem immer dann, wenn es zu Wahlen kam, Präsidentschaftswahlen, Wahlen in Anführungsstrichen, Parlamentswahlen und so weiter, wenn es dann eben Proteste gab, dann wurden die Repressionen meistens angezogen, aber die Repressionen betrafen eben nicht, wie seit 2020, Zehntausende, Hunderttausende Menschen, sondern eben einen recht überschaubaren Kreis, eben klassischerweise von Menschenrechtsaktivisten, Zivilgesellschaftern, Journalisten, die dann eben oppositionellen Politikern natürlich, die eben dann festgesetzt worden sind, repressiert worden sind und so weiter und so fort. Aber die Menschen draußen im Land, die bekamen das tatsächlich gar nicht so mit. Also dazu gehört natürlich auch der typische Verdrängungsmechanismus. Aber in dieser mehr oder weniger im Vergleich zu dem, was wir heute haben, das Wort ist schwierig, in dieser freien Autokratie, diese Nischenräume auch hatte, diese Freiheitsräume, die der Staat auch zugelassen hat, weil er wusste, dass die Menschen sich eben auch irgendwie ausleben müssen. Diese Nischenräume waren tatsächlich, das war die Grundlage dessen, was dann eben 2020 so, wie Sie gesagt haben, eruptiv zum Vorschein gekommen ist. Vor allem verstärkt seit 2015 durch die Öffnung auch zwischen der EU und auch Belarus. Da hatte die Zivilgesellschaft auch wieder mehr Freiräume, die Kultur. Da gab es diese ganzen Plattformen, die eben auch als Vorbild für dieses Museum sicherlich gelten. Also in Minsk gab es unglaublich freie Diskussionen in diesen Plattformen, diese Hubs, die es überall gab und so weiter und so fort. Da wurde wirklich der Grundstein dessen gelegt, was wir dann 2020 gesehen haben und was jetzt im Exil tatsächlich weiterentwickelt wird. Ich weiß nicht, ob das so, aber so ungefähr würde ich sagen, also wir können auch 2020, sage ich immer, hätten wir nicht gesehen, wenn es diese auch intensive Zeit der Öffnung 2015 gegeben hatte, auch diesen Austausch mit der EU, also die Belarussen waren sowas wie die Europameister damals der Schengen-Visa, sind 2019 über 600.000 Schengen-Visa bekommen. Auch dieser Austausch mit Gleichgesinnten in europäischen Hauptstädten und so weiter, in Berlin, Paris, London und Warschau, hat natürlich auch dazu geführt, dass man auch die eigenen zivilgesellschaftlichen Ideen weiterentwickeln konnte und sich auch besser vernetzen konnte. Und ohne all dessen wäre 2020. Und was man noch nicht vergessen, das sage ich nur, weil ich Journalist bin, weil man das gerne auch vergisst, die Medien, die unabhängigen Medien, unabhängig schwierig natürlich in der Autokratie, aber auch die haben eine wahnsinnig große Rolle gespielt, vor allem Tutbay als größte Online-Plattform tatsächlich, die eben keine klassische Gegenpropaganda gemacht hat, sondern wirklich versucht hat, unter diesen schweren politischen Bedingungen klassischen Journalismus tatsächlich zu machen, mit Abstrichen natürlich, also Selbstzensur und so weiter. Entschuldigung, aber genau. Nur eine kurze Bemerkung, bevor Alla das alles kommentiert. In diesen Nischen und in dieser sehr wechselvollen, aber auch teilweise sehr offenen Entwicklung der letzten Jahre hat sich natürlich auch das belarussische Museumswesen und die Museumslandschaft sehr entwickelt. Und die Frage war ja nach einem Kontinuum der Museumsarbeit. Das kann man, glaube ich, unter verschiedenen Aspekten betrachten. Zum einen, was wird abgebildet im Museum, was will man erzählen, von Narrativen war schon die Rede und da spiegeln sich natürlich dann in so einem freien demokratischen Museum all diese angesprochenen politischen und gesellschaftlichen Entwicklungen wider. Zum anderen aber auch, und das ist natürlich sehr speziell, aber da wir hier über Museen reden, ist es, glaube ich, auch mal eine Anmerkung wert, dass Museen generell in Belarus, aber auch muss man sagen, im sowjetischen und auch in vielen postsowjetischen Regionen ein sehr hohes Ansehen haben als Institutionen des Wissens und auch der Begegnung und die Leute gehen da gerne hin, also unabhängig davon, dass das früher alles Pflicht war und natürlich auch viel Propaganda, aber das Museum als Institution hat wirklich einen ganz besonderen Stellenwert, deswegen ist auch ICOM, wo Alla so lange Präsidentin war, hat eine besondere Bedeutung, mehr als in anderen eher westlichen Ländern, es ist eher so unter ferner Liefen. Und das ist zum Beispiel etwas, was sich auf einer anderen Ebene, glaube ich, in dem Museum widerspiegeln wird, nämlich eine hohe Professionalität der Museumsarbeit, die wir aus der Sowjetunion schon kennen und auch aus den
postsowjetischen Ländern, für Belarus gilt das genauso. Und das ist vielleicht seltsam, hört sich das an, aber das gilt eigentlich erstmal für alle Museen, sogar für solche Museen wie das Museum des Großen Vaterländischen Krieges oder das Nationale Kunstmuseum. Das sind Museen auf Niveau, also wenn wir jetzt über reine professionelle Museumsarbeit reden, nicht über die Narrative und die Inhalte. Und gleichzeitig haben sich eben auch alternative Museumsinitiativen gebildet. Eines davon ist schon angesprochen worden, ein jüdisches Museum. Da gibt es immer noch Aktivistinnen, die auch jetzt noch teilweise aber meistens außerhalb von Belarus dafür aktiv sind. Dann die Geschichtswerkstatt, die man vielleicht nicht als klassisches Museum bezeichnen kann, aber als einen Ort der Aushandlung von Geschichte, die mehr als kritisch ist und sich komplett gegen zum Beispiel das Museum des Großen Vaterländischen Krieges positioniert, bis hin, und das gilt auch für den Kunstbereich, zum Beispiel die mittlerweile aufgelöste, konfiszierte und, muss man leider sagen, zerfledderte Sammlung der Belgazprom-Bank, die eben auch auf ein nationale Kunsterbe gesetzt hatte und eine wirklich außergewöhnliche Sammlung zusammengetragen hatte. Und das sind alles jetzt viel in einen Topf geworfen natürlich, aber aus museumswissenschaftlicher Perspektive alles Elemente, mit denen dieses Museum arbeitet. Das hört man und sieht man an der Präsentation, das ist professionell und reflektiert und auch da gibt es Kontinuitäten. Да. Я б хотела азначыць вось 3 таких важных аспекта. Першы сацыяльны, другі культурны і трэці мы паговорым пра музей як кантынюм. Першае. Трэба разумець, што прывяло да этой беларускай рэвалюцыі, таму што калі мы глянем в рэпрэсіі 30-х гадоў, то ўбачым, што весь колер беларускай нацыі, вся інтэлігенцыя практычна была знішчана. Это былі жорсткія рэпрэсіі. Той жа саюз пісьменнікаў практычна быў. Мы па сённяшні дзень адзначаем такую ноч расстреляных паэтаў, калі проста весь саюз пісьменнікаў быў знішчаны. З другого боку, Беларусь пастрадала вельмі моцна падчас другой сусветнай вайны і было знішчана практычна гарадское насельніцтва. І пасля вайны у гарады паехала гэта сельскае насельніцтва са сваім менталітэтам, з сваімі уяўленнямі пра жыццё. І Лукашенко адзін з такіх тыпаж такіх такого савецкага чалавека з савецкім менталітэтам. А ў 20-м годзе вся социология, статистика показывали, что 80% белорусской нации это уже городское насельніцтва. То есть изменилась структура социальная. И это, конечно, выкликало зусім іншае. И з'явіўся сярэдні клас, что важно, потому что галоўнымі актарамі беларускай рэвалюцыі быў сярэдні клас и городское насельніцтва и моладзь. Культурный аспект. Я просто застала тады часы такой так званой культурной революции, потому что, пачынаючы с 80-х годов, Беларусь открывала себе по новой. Это были массовые археологичные раскопки городов. Беларусь раптом убачила, то есть белорусы, что мы там не с 17-го года, с кастрычнай революции, или как Путин кажа, что там Ленин придумал Беларусь, а что у нас увогуле такая богатая история, культура, и что мы, в принципе, городской нацией были заўсёды. Беларусь называли гардарикой, потому что такой колькасці городов у сярэднявечча, як на тэрыторыі Беларусі, практычна мало в якой краіне было. Гарады мелі магдебургское право, то есть вольнасць и гэтак далей. И мы открывали для себе, моладзь 80-х, мы открывали для себе это беларускі контент, что есть фольклор, массово проводились самые разные святы, мы открывали литературу, поэзию, культуру. И это была такая культурная революция, якая по сутнасці и справакавала 90-е годы, тому что яна таксама, помните, кто там был: поэты, письменники, элита, навукоўцы. Яны были першие, кто формировал гэты урад,
Верховный Совет и так далее. То есть и сам Шушкевич, наш, можно сказать, первый президент, он так само был вось той беларускай інтэлігенцыі, якая адкрыла для сябе вось тое, што яны беларусы. І трэці аспект музейны. Калі ў 91-м мы атрымалі незалежнасць, то я убачила, я зразумела, што такая музейная прафесія, што музейны супрацоўнік – это захавальнік. І раптам в 91-м годзе з'яўляюцца абсалютна новыя выставкі, якія былі проста, не маглі б при Советском Союзе открываться. Напрыклад, была выставка, присвечаная Белорусской Народной Республике. Была выставка, присвечаная паўстанню Касцюшкі і паўстанням супраць Московской Руси и России. Была выставка такая, як «Покліч» в музеі літаратуры, якая рассказывала про маладняк і про массовые репрессии у асяродку письменников и литераторов. И я не здивилась не только тому, что з'явились этой выставки, а то, что музейщики комплектовали эти коллекции, которые были по сутности заборонены. То есть нельга было збирать вот эти предметы. Но они збирали, потому что мы внутри захавальники, да? Мы не можем по-іншаму. И мы збирали, мы формировали эти тайные коллекции, после этой тайной коллекции створили вот эти новые нарративы. И это было на початку 90-х годов. Там мы по новой открывали для себя Беларусь. И коли у 20-м году зноў мы вярнулись да наше насельніцтва гарадское, і мы выпрацавалі свой сярэдні клас. Это людзей вольных, людзей, якія мысляць шырока, свабодна, дэмакратычна, якія жадаюць жыць у дэмакратычным грамадстве. Тады выбухнула эта рэвалюцыя. Но я верю у беларускіх музейшчыкаў у Беларусі. Я думаю, што і калі ў часы Савецкага Саюза збірались гэтыя калекцыі, якія нельга было паказваць і нават дакументаваць, то я думаю, што все гэтыя рэчы, якія яны захоўваюцца, я нават дакладна ведаю, што яны захоўваюцца ў спецыяльных хранах, у розных там іншых месцах, ад сцягоў да, скажем, артефактаў. І калі будзе магчымасць, то, конечно, это все приведзе до таких шыкоўных экспозиций, до новых музеев. Музей вольной Беларуси будзе не один, их будзе мноства вот таких презентаций, рефлексий. Nur ganz kurze Bemerkung, ich fand das alle nochmal das war ja tatsächlich Anfang der 90er so eine Kulturrevolution tatsächlich, die da passiert ist. Wir haben auf Decoder einen Essay von Jar Babko, das ist ein belarussischer Philosoph, der darüber schreibt, diese Entdeckung, also dass es eine Geschichte gab, die eben nicht nur aus Nazi-Herrschaft, aus stalinistischen Repressionen bestand, aus der Sowjetunion, also vor allem auch düster war und also Zerstörung und Tod und Terror, sondern eben, dass es davor was gab, zu dem man eben, er nennt das Babko so, ein Wolkenschloss, wo man hingucken konnte und dann eben so utopische Gedanken entwickeln konnte. Also das Großfürstentum Litauen beispielsweise, die polnisch-litauische Adelsrepublik. Das wurde auch viel romantisiert natürlich und idealisiert und so weiter. Aber diesen Impuls, den das in Gang gesetzt hat, das ist eben das, was Ala eben gesagt hat, das war tatsächlich eine Kulturrevolution. Also dieses Graben und dass man sich selbst bemühen muss, wenn es der Staat nicht tut. Und daher kommt auch dieser Wille auch bis heute in der Zivilgesellschaft, diese Stärke, eben diese Dinge eben selbst auszugraben, zu bespielen und eben weiterzudenken. Dazu würde ich einfach gerne eine Bemerkung machen, weil dieses Museum, es ist den Repressionen und der Revolution gewidmet, aber es hat natürlich auch sehr viel jetzt mit dem Krieg Russlands gegen die Ukraine zu tun. Und ich glaube, dass das ein ganz wichtiger Aspekt ist, den wir gerade gehört haben, dass Belarus jetzt nochmal neu feststellt, wie stark es eigentlich in dieses russische Fahrwasser geraten ist, um es mal salopp zu formulieren, also proaktiv natürlich auch durch die Russen über all die Jahre vereinnahmt wurde. Aber jetzt ist es halt nochmal deutlich geworden durch diese erzwungene
Partnerschaft sozusagen da in diesem Krieg, von der wir ja wissen, dass längst nicht alle Belarussen das teilen. Und ich glaube, dass das nochmal ein Ansatz ist, auch für dieses Museum, sich da nochmal Gedanken zu machen, im Rückgriff auf diese Kulturrevolution der 90er Jahre, sich jetzt nochmal auf diese nationalen Bezüge zurückzukommen, weil man eben über all die Jahre, also man hat sich nie, also es sind sicherlich einige gewesen, die das vielleicht akzeptiert haben, dass Belarus und Russland irgendwie in diesem Unionsstaat ein und dasselbe sind, aber sehr viele Belarussen eben nicht. Und dass das jetzt nochmal klar geworden ist, wie wichtig das jetzt ist, sich auch von Russland abzusetzen. Also nicht nur die eigene Geschichte zu entdecken, sondern sie auch ganz bewusst eben nochmal zu positionieren gegen diese postsowjetische russische Variante. So, jetzt habe ich natürlich noch ganz viele Fragen, die ich alle hier vorne nicht stellen darf, weil ihr immer so viel redet. Aber super. Aber vielleicht haben Sie auch Fragen. Ich öffne jetzt in den Saal. Ja, Herr Janicke. Ja, vielen Dank für die interessante Diskussion und interessanten Vortrag. Eigentlich mal eine ganz simple Frage, warum in Warschau? Nun wissen wir ja, dass das belarussisch-polnische Verhältnis schwierig ist, diverse Grenzverschiebungen bis hin dann zur Wiedervereinigung 1939, wie man in Belarus heute sagt. Auf der anderen Seite ist ja eigentlich die heimliche Hauptstadt von Belarus Wilna. Und deswegen nochmal die Frage, war das einfach rein pragmatisch, wer gibt Geld oder was ist die Ursache dafür? Danke. Ну, першае, таму што там больш за ўсё беларусаў на сённяшні дзень па колькасці. Там самая вялікая дыаспара в Варшаве. Ну, па-другое, я думаю, што некі цэнтр сфарміраваўся в Варшаве такі больш спрыяльныя адносіны, можа быць, польскага ўрада да гэтых усіх рухаў, да дыаспары і так далей, таму што адносіны паміж Польшчай і Беларусю, это адносіны складаныя паміж рэжымам і Польшчай, но не паміж беларусамі і палякамі, потому што беларуская культура вельмі звязана з Польшай. Рэч Паспаліта это была такая адна дзяржава, у якой мы таксама фарміраваліся як нацыя. Я думаю, што вось это агульнае мінулае, таксама адыгрывае, з'яўляецца такім важным фактарам, і не выпадкова, што эта ідэя была падтрымана і ўрадам польскім, міністэрствам культуры, і шмат прыхільнікаў, і мэцэнатаў, і спонсараў, таму што музей бы не існаваў без спонсарскай падтрымкі. У тым ліку, напрыклад, адзін з такіх мецэнатаў, які дапамагае музею моцна, это Мацей Радзівіл, з такой складанай ідэнтычнасцю, таму што ён таксама адчувае сябе не толькі палякам, не толькі еўрапейцам, но і беларусам. Вось, так што я думаю, што там сфарміраваліся проста ўмовы для стварэння такого музея. У Вільні у нас таксама ёсць свой музей, это беларускі музей Івана Луцкевіча. Это Віленскі музей, это не музей выгнання, а музей правобраз нашага першага нацыянальнага беларускага музея, таму што гэты рух нацыянальны, ён пачынаўся з Вільні, і, конечно, з Вільняй у нас таксама вельмі шмат сувязяў, такіх і культурных, і палітычных, і самых розных. Da möchte ich jetzt nochmal ganz eigennützig ergänzen. In Polen ist es, glaube ich, sehr eingängig, sehr verständlich, dass man nationale Identität über Museumsarbeit leistet. Das ist der erste Punkt. Der zweite Punkt, unsere polnischen Nachbarn sind sehr aktiv in einem Museumsnetzwerk Polen, Ukraine, Deutschland, OPMIN, wo es auch darum geht, Museen, museale Arbeit zu erhalten, ganz klar in Bezug natürlich auf die Ukraine, um eben das Auslöschen von ukrainischer Nationalität zu verhindern. Und von daher glaube ich, würde ich sagen,
Warschau ist natürlich der geniale Ort für so ein belarussisches Museum, das habe ich jetzt vielleicht so verstanden, oder Sie widersprechen mir alle, was eben eine Arbeit fortsetzt an nationaler Identität, die in Belarus begonnen hat, die jetzt aufgrund der Umstände, jetzt sind wir wieder im Jahr 2020, aufgrund der Umstände das Land verlassen muss und eigentlich, Sie haben es ja erwähnt, darauf wartet, wieder zurückzugehen. Also ein vorübergehend externer Bestandteil belarussischer nationaler Museumsarbeit. Vielleicht eine provokante Frage, weil Sie hatten erwähnt, Vilna, das war auch sicherlich etwas provokant gesagt, ist die eigentliche belarussische Hauptstadt. Aber das ist ja genau das, was aktuell auch sehr viele Probleme, Verwerfungen, gerade für die Belarussen in Litauen, natürlich auch die Provokation durch das von der Lukaschenko-Seite, die Wetterbalance haben Sie mitbekommen, die Grenze ist gerade geschlossen. Aber auch eben diese Diskussion um die belarussische Geschichte und der Anteil der belarussischen Geschichte am Großfürstentum Litauen beispielsweise. Meine Frage wäre, oder These, ich bin mir nicht sicher, ob so ein Museum aktuell in Vilnius tatsächlich, das die belarussische Identität bespielt, noch gegründet werden könnte, weil die Situation sich für die Belarussen natürlich in diesem Konglomerat, was ich eben aufgeworfen habe, also Provokationen, Minsk, Moskau, aber auch radikale Kräfte in Litauen, aber auch in Polen selbst, die diese Situation der Migranten, der Exiler eben auch für ihre eigenen politischen Ambitionen ausnutzen. Und ich glaube, das ist in Vilnius, aktuell in Litauen, wäre das sehr, sehr schwierig tatsächlich. Ich weiß nicht, ob alle da. Не, я думаю, что нет, там же знаходится наш об'єднаний кабінет. Да, и никто не перешкоджает. Нет, я думаю, что просто так склались обставины, что у той период и польское кіраўніцтва, и, скажем, диаспора, вот это все отбылось в Варшаве. Я тут таких конспирологичных теорий никаких бы не робила, потому что для белорусов и Вильня, и Варшава это такие мясціны вельмі близкие сердцу и близкие в культурном сенсе, в политичном сенсе. Ну, просто мы сутыкаемся, разумеется, с разными адносінамі. То бок я лічу, што беларуская нацыя она больш мадэрновая. Да? У нас няма вось такога вузкага, як бы скажем, нацыянальнага падыхода, які будуецца толькі на, скажем, этнічным пачатку, там, на моўным пытанні. Потому што у нас складанае моўнае пытанне. Мы заўсёды былі, скажем, шмат этнічныя. Да? У нас, конечно, основа это беларуская нацыя, но мы заўсёды переплетались вот с такими коренями и с габрейским насельництвом, и с татарами, и с теми, что мы лічым вот часткой себе. Потому что нават такую размову вспоминаю с муфтием белорусским. И калі я сказал, что белорусские татары, и он сказал, что он покрыўдзіўся и сказал, это не так. Мы белорусы, але просто мусульманского веровызнания. И мне стало соромно, потому что мы все белорусы. Да? Для нас это вельми важный вот такой фактор. И поляки, вот, ну, например, позиция Почобута, она вельми показальная, потому что он поляк, но он белорус. И вот Беларусь, может быть, вот в этом сенсе мои великие перспективы, то, что у нас как бы нема таких комплексов. Вось. І ми сутикаємося тут от з націями, наприклад, як з той же литовською нацією, яка випрацювала свій наратив національний на ось таким вельми вузьким, жорстким таким підході, да? на етносі, на мові, И сегодня им тесно, это моя думка, что вот им тесно в этих рамках. И тогда вот паўсюль мы окружены таким колом ворогов. И одни из таких ворогов белорусы, хотя я думаю, что
беларусы б ніколі не претендовали там. Тут бы захаваць свое, потому что я лічу, что мы дрэнна себе позиционируем в Европе. Мы не показываем вот свою идентичность, свои заслуги, свою то, что мы зрабілі для Европы. Мы многое зрабілі в культурным сэнсе, и колькі таких постатей мы дали Европе. Вось, і мы гэта не показываем, но нам не хапае, вось, может быть, якраз вось гэта пазіцыянаванне. Но думаю, что с другого боку вось такі широкі больше падыход і вось гэтыя складаныя пытанні і наши такія талерантныя адносіны да ўсіх гэтых пытанняў, яны выпрацаваюць тое, што мы разумеем под еўрапейскасцю. То есть мы так вельмі блізка да вось этой ідэі, якая так і не стала, ну, может быть, вот эта мара европейская, вот это все эти нарративы накол агульноевропейской спадчыны, агульной там некой ментальности, да, простора, якая, культурная простора, якая нас об'єднує, они так и не реализованы были, особливо сегодня в турбулентные часы. Ну вот мне здаецца, что беларусы, яны якраз, вот, может быть, переодолеюць вось гэтыя вот все страхи і вось гэтыя комплексы, бо у нас их просто няма і не можа быць. Мы так на мяжы. Я могу адказаць на пытанне, чаму музей у Варшаве. У Аллы на першым слайдзе было імя Паўла Латушкі. Ну, па-першае, самая буйная дыаспара ў Польшчы сёння, па апошніх падліках каля 1 мільёна чалавек выехала. Гэта амаль 10% насельніцтва Беларусі з 2020 года. І другая па колькасці дыаспара знаходзіцца ў Вільні, а у Літве ўвогуле, а трэця па колькасці, вы здзівіцеся, але яна ў Германіі. Таму чаму музей не тут, але мы тут маем вельмі спецыфічную, вельмі творчую дыаспару са сваімі выставамі, з публікацыямі, з кнігамі, вершамі і свая культурная. Павел Латушка, безумоўна, гэта чалавек, які быў калісьці паслом Беларусі ў Варшаве, у Польшчы, і ён, ну, і як яго вывозілі ў 2020 годзе, гэта іншая гісторыя. І фактычна гэтыя цэнтры, якія ў 2020 годзе яшчэ ўвосень склаліся, яны так склаліся гістарычна, што фактычна палітычны буйны цэнтр застаўся ў Вільні, а ўжо Павел Латушка, які пачаў будаваць Сінагу і ўсё астатняе ў Варшаве, і ў яго было больш магчымасцей, каб займацца менавіта культурай. Да яго выязджаў Купалаўскі тэатр. І так склаліся абставіны, менавіта гістарычныя абставіны так склаліся, што Варшава была больш зручным цэнтрам для фарміравання культурнага асяродка, які выехаў менавіта з Беларусі. Гэта што тычыцца таго, што тычыцца літвінізма. Гэта наратыў, я даволі шмат, я журналіст і беларускі гісторык. І, на жаль, былы палітвязень. Мы размаўлялі даволі шмат і з літоўцамі, і з нашымі беларусамі, у тым ліку і з прадстаўнікамі офіса. І літоўскія журналісты таксама. І ўсе кажуць аб адным і тым жа, што літвінізм – гэта фактычна наратыў расійскай прапаганды. Яна вельмі добра працуе праз літоўскія, праз балцкія СМІ, які, ну, гэта больш складаная праблема. Гэта праблема, якой яна не з'яўляецца галоўнай у адносінах. Так, яна даволі гучна, але яна, ізноў-такі, яна больш беларускімі прапагандысцкімі медыа падымаецца, чым яна рэальна існуе і перашкаджае. Там ёсць адсотак людзей, які гэтага баіцца, але ж гэта не так, там больш эканамічных праблем, чым культурных. Таму такі музей мог існаваць і ў Вільні, і тут у Берліне, дзе заўгодна. А што тычыцца, яшчэ я хацела проста ремарка, не перабольшвайце, калі ласка, 15 год. Справа ў тым, што ўсё, што мы мелі ў 20-м, як абсалютна слушна сказала Алла, як адзначаў Ігор Бабкоў, гэта вынікі канца 80-х, пачатку 90-х. І таго, што падручнікі гісторыі школьныя, яны фактычна перапісаны пасля 20-го года канчаткова. Вось сёння ў гэтых падручніках зніклі рэпрэсіі, іх увогуле няма. А дзеці навучаліся да 2020 года па больш-менш нармалёвых падручніках. Так іх, безумоўна, увесь час бясконца рэдагавалі. Але я сама, калі ў жніўні 2020 года стаяла на выбары, 3 гадзіны, за мной стаялі хлопцы па 18 гадоў. І яны размаўлялі па-беларуску раптам. І мы лічылі, што мы згубілі гэтае пакаленне і што ўсё, яны ўжо все лукашысты. Не.
высветлілася, што яны чытаюць падручнікі па гісторыі Беларусі, але ж старыя. Што тычыцца 15 года, гэта проста выбары былі адзіныя выбары Лукашэнкі, перавыбары, калі не было пратэстаў. І гэта было зразумела чаму, таму што быў Крым і ніхто не жадаў бачыць расійскія войскі на нашай тэрыторыі. І так была адліга, яшчэ былі зняты санкцыі. І фактычна Захад адкрываў з 15 года Беларусь. І так была адліга, так яны пусцілі шматлікія арганізацыі, але яны пусцілі на тую глебу, якая была балонскі працэс і ўключэнне беларускага дзяржаўнага універсітэту еўрапейскую сістэму пачаўся ў 2001 годзе, а не ў 2015. І абмен студэнтамі адбываўся з пачатку 2000-х гадоў. І фактычна і летучы універсітэт існаваў дагэтуль. Гэта проста ў 20-м годзе гэта ўжо ўсё разам было сканцэнтравана і ўнутраная адліга, і ўсё цалкам. І так самае галоўнае, гэта быў сярэдні клас, які быў гатовы. І фактычна грамадства перарасло сваю ўладу. Асабліва адключэнне інтэрнэту было, напэўна, ўсё ж такі апошняй часткай. А што тычыцца музея, пратэсты 20-го года, гэта быў карнавал на вуліцах. Яны самі па сабе былі вельмі мастацкімі. Гэта былі песні, гэта былі карціны, гэта былі касцюмы. Вось было знакамітая нявеста ў чырвона-белым плаце, якая была на пратэстах. Вось яно сёння тут існуе. Все беларусы пра гэта ведаюць. І героямі ў адзін момант сталі мастакі, спевакі, музыкі і гэтак далей. Журналісты раптам сталі чамусьці патрэбныя нашаму народу. І таму музеі сёння гэта не зусім палітычна. Ну, тут нельга казаць. Справа ў тым, што калі з краіны выехалі абсалютна ўсе пісьменнікі, калі з краіны выехалі ўсе мастакі, ўсе музыкі, проста таму, што ў Беларусі сёння гэта немагчыма рабіць, то фактычна гэта прастора, і любая беларуская прастора сёння, яна не столькі палітычная, сколькі яна культурная. Потому што ў самой краіне культуры сёння, на жаль, яе няма. Калі ставяць у галоўным тэатры, ставяць рускамоўныя вадывілі, другасортныя, гэта ўжо... Яны не ходзяць у Беларусі, сёння туды не ходзяць у тэатр. Таму што адзіны тэатр сёння тут. Vielen Dank. Ich glaube, wir kommen dahin, dass wir am besten unsere Gespräche bei einem Getränk fortsetzen, das wir vorne im Foyer anbieten. Aber eine Abschlussfrage, die Sie ganz kurz beantworten können, sollen, müssen, die muss ich hier stellen als Leiter eines Museums in einem historischen Raum. In diesem Raum ging der Zweite Weltkrieg in Europa zu Ende. Für uns als Museum ist der Blick nach Belarus immer verbunden mit der Geschichte des Zweiten Weltkrieges. Deswegen haben wir auch viele Kontakte in das Land gepflegt, Kontakte, die jetzt abgebrochen sind. Deswegen sind wir aber nach wie vor sehr interessiert an Belarus. Deswegen die Frage jetzt vor allen Dingen an Sie alle, aber auch an das Podium. Wie wichtig ist denn die Geschichte des Zweiten Weltkrieges in dieser nationalen Erzählung von Belarus? Also ist es überhaupt wichtig? Sie können so ja, nein, damit wir schneller zum Getränk kommen. Aber um sozusagen einen kleinen Ausblick oder eine kleine Verbindung zu geben für uns hier zu einem Museum, das sich eben mit der Geschichte des Zweiten Weltkrieges beschäftigt. Я думаю, яна вельмі важная. Хоть это музей, конечно, это не приоритет, палітык-камплектавання, он больш займаецца навнойшай гісторыяй. Але вот гэтыя паралелі, напрыклад, у Лукашэнкі, калі ён, і не толькі у Пуціна, у таго ж, калі там вот это все, што не так, называюць нацыстамі, збеглымі, змагарамі і так далей. То есть вось таким чорным колерам як бы вымазваецца вось людзі і дэмакратычны рух. І з другого боку мы таксама разумеем, што і пра гэта пішам, і пра гэта кажуць медыа, што тыя і рэпрэсіі, і пыткі, і гвалт, які зараз у беларускіх турмах, і метады, якімі яны кіруюцца, яны вельмі блізка да тых метадаў гестапа, якія мы выдатна ведаем з часоў Другой сусветнай вайны, і што свет, як бы, то бок яны выкарыстоўваюць гэтыя наратывы, каб аблічаць сваіх апанентаў, а наадварот замоўчваюць, скажам, свае дзеянні,
Вось это неприкрытый гэты гвалт. Ну і з другого боку, там, я не ведаю, як там в России, но в Беларуси вот такі цікавы, ну просто контроверсійная некая версия в этом дискурсе про другую сусветную войну. Спочатку, с одного боку, это мы ахвяры, геноцид белорусского народа, мы народ, які найбольш там пострадал, да, нас все тут хотели забить и нас забивали. І з другого боку, ми ось такі переможці, ми дійшли до Берліна, і ми, вот, Белорусский фронт, і все такое. І ось як, я не розумію, як це вкладається в голові, ось ці дві різні, якби, версії, дві такі різні парадигми, вот, характеристики этой войны. Так что мы это все, ну, я думаю, что про гэта нельга забывать, это вельмі важный дискурс, потому что, але его нельга разглядать без 30-х годов, без репрессий. Что зразумець, что справкавала войну, нельга таксама замоўчваць той факт, что война в Беларуси пачалась с 1939 года. Вось, і пра гэта таксама в музеі войны вы это не ўбачыце. Ну і много іншых аспектаў. Партызанскі рух, калабарацыя. Все это пытанні просто не разглядаюцца, но яны вельмі важныя. Потом заходняя и усходняя Беларусь, скажем, армия Краёва на территории Беларуси. Ну, множество пытаний, потому что я с такой семьи складанной, у меня там бэкграунде и репрессии, и я с заходней Беларуси, и с одного боку там у деда забирали землю, репрессовали, но у меня есть и партизаны, и так далее. То есть это, я думаю, что такі складаны бэкграунд у кожного белоруса, с этим треба нечто разбираться. И покуль это просто такая, ну, это немагчыма. Но мы разумеем, что без рефлексии относно этого мы не сможем свою будучыню побудовать. Also ich denke schon, dass der Krieg nach wie vor eine Rolle in der Geschichtspolitik sowieso, also in der staatlichen Geschichtspolitik, aber auch in der nationalen Erinnerung spielt, in dem Museum natürlich auch, aber auch darüber hinaus. Alla hat jetzt schon ein paar Punkte genannt, aber ich glaube, ganz banal muss man sagen, er ist einfach ein Referenzpunkt. Das heißt, wer die Erinnerungen über den Zweiten Weltkrieg oder den großen Vaterländischen Krieg als Mythos kontrolliert, der hat erstmal die Macht über die Erinnerung. Und ich glaube, dass es deswegen auch wichtig ist, dass die Opposition, und da würde ich jetzt mal das Museum dazu zählen, sich dazu verhält. Das heißt ja nicht, dass man das gut finden muss. Das heißt, man sollte aber, und das ist ja auch so bei den KollegInnen, sich mit dieser Geschichte auch beschäftigen, damit man sich eben dazu positionieren kann. Und es ist ja eben eines der Ziele, ein alternatives Geschichtsbild oder, wie wir gehört haben, ein multiperspektives Geschichtsbild zu konstruieren, beziehungsweise eben nicht zu konstruieren, sondern es anzubieten, um daraus dann eben offene Diskussionen zu ermöglichen. Insofern glaube ich schon, dass das weiterhin eine Rolle spielt. Wie das in 50 oder 100 Jahren ist, das weiß man nicht. Aber der zweite Grund ist, glaube ich, jetzt eben auch, wurde auch schon erwähnt, der Krieg Russlands gegen die Ukraine, weil einfach so viele oder weil die Legitimation dieses Krieges in Russland über die Geschichte des Zweiten Weltkriegs, des großen Vaterländischen Krieges funktioniert in der Propaganda, und wenn man sich davon absetzen will, muss man das natürlich verstehen, um das zu analysieren. Also diese ganze Propaganda von wir bekämpfen die Nazis in der Ukraine und wir wiederholen den Sieg von 1945 und dergleichen, das wird ja nur verständlich, wenn man weiß, was die Folie ist. Und ich glaube, das ist deswegen wichtig, nicht nur für ein historisches Museum, sondern generell für die Opposition, sich auch damit zu beschäftigen. Und vielleicht noch ganz kurz den dritten Punkt, weil auch die Erinnerung an diesen Krieg ist ja nicht nur Propaganda, sondern es gibt keine einzige belarussische Familie, die keine Opfer in diesem Krieg zu beklagen hatte, egal jetzt auf welcher Seite sie stand und was sie erlebt hat. Jede Familie in Belarus ist auf die eine oder andere Weise von diesem Krieg betroffen gewesen und muss sich im familiären Gedächtnis damit auseinandersetzen. Und das gilt natürlich noch in der Generation, die jetzt auch aktiv ist, noch über die Großeltern. Und ich glaube, per se zu sagen, zugespitzt zu sagen, wir kümmern uns da jetzt gar nicht mehr drum, das ist alles total
totaler Unsinn, der Krieg interessiert uns gar nicht. Das halte ich auch für, das wäre unklug, weil es eben auch tatsächlich jenseits aller Ideologie und Propaganda trotzdem auch ein noch immer kommunikatives Gedächtnis in Belarus, sei es im offiziellen oder im Exil ist. Jetzt weiß ich gar nicht, was ich da noch ergänzend, nee, was ich, also dass der Zweite Weltkrieg überhaupt für die Opposition noch wichtig ist, ist überhaupt keine Frage, weil viele Wissenschaftler, Historiker gerade repressiert worden sind, weil sie eben zu Aspekten gearbeitet haben, die eben dem Regime nicht genehm waren und auch das Land verlassen mussten. Und deswegen ist es auch für uns wichtig, dass wir auch in diesem Museum und auch auf anderen Plattformen im Museum von Allah, dass diese Diskussionen geführt werden, also dass dort Orte geschaffen werden, wo diese wissenschaftlichen, aber auch diese öffentlichen Diskurse zu diesem Thema in aller Kontroverse auch geführt werden können, eben offen geführt werden können. Aber ich möchte den Spieß auch ein bisschen rumdrehen. Ich arbeite ja für Decoder, hatte ich gesagt. Wir versuchen so Belarus ein bisschen zu entschlüsseln, im deutschsprachigen Raum eben vertieftes Wissen dazu verankern. Und dazu gehört, wir machen das auch zum Zweiten Weltkrieg. Das hatte Christina Janecke ja schon gesagt, weil es eben ein zentraler Punkt ist für die russische, aber auch für die Lukaschenko-Propaganda. Das ist essentiell, das zu verstehen, wie diese Narrative, die Propagandanarrative eben konstruiert werden. Aber wir müssen neben dem Zweiten Weltkrieg eben auch eine ganze Menge, haben wir Nachholbedarf zur belarussischen Geschichte insgesamt. Und das ist etwas, was vom Regime natürlich, da geht es meistens ja nur um 1939 bis 45, vielleicht bis 50 noch, das war's. Vielleicht noch ein bisschen BSSR vorher, also in den 20er Jahren, aber Großfürstentum Litauen, polnisch-litauische Adelsrepublik, das sind derart komplexe Diskussionen, die uns danach ausstehen und die vor allem, und das ist die Klammer quasi, ist zu einer der spannendsten Diskussionen, welche Nation will Belarus in einem freien Belarus sein. Diese Diskussion, die jetzt quasi schon vorbereitet wird an diesen Plattformen in den Kanälen der belarussischen Demokratiebewegung, bei den Leuten im Exil, da wird genau diese Diskussion vorbereitet. Und da müssen auch wir uns öffnen und etwas lernen, genauer hinzuschauen. Nicht nur in Bezug auf auf Belarus, baltische Staaten haben wir auch noch viel, aber auf die Ukraine und so weiter und so fort. Auch wir müssen unseren Blick auf Osteuropa diversifizieren. Vielen Dank, Ingo, Christiane, Allah. Herzlichen Dank. Ich wünsche Ihnen auch alles Gute für die Arbeit Ihres jungen, neuen, freien Museums. Und wir alle hoffen, dass die Geschichte zu einem guten Ende führt. Herzlichen Dank auch für Sie. Bleiben Sie noch gerne für ein Getränk und wir können dann noch ein paar Gedanken vertiefen.